Упершыню у рамках асамблеі міжнароднага крымінальнага суду будзе прысвечана мерапрыемства сітуацыі ў Беларусі, таксама пытанням адказнасці Лукашэнкі і яго памагатых за злачынствы супраць чалавечнасці, які здзяйсняе рэжым на беларускім народзе. Гэтае мерапрыемства арганізавана шэрагам праваабарончых арганізацый сумесна з міністэрствам юстыцыі Літвы і народным антыкрызісным управленнем. Для нас вельмі важным з'яўляецца першае адвакатаваць падтрымку звароту ўраду Літвы у офіс пракурора міжнароднага крымінальнага суду, каб пачалося крымінальнае расследаванне па фактах злачынства супраць чалавечнасці ў адносінах да Лукашэнкі. Другое, для нас вельмі важна акцэнтаваць увагу на неабходнасць перадачы дадатковых доказаў, якія назапашаны шматлікімі праваабарончымі арганізацыямі па фактам злачынству супраць чалавечнасці, здзейсненым на тэрыторыі Беларусі. Важна адзначыць, што на сённяшні дзень беларуская сітуацыя мае статус папярэдняга расследавання сітуацыі. Гэтае папярэдняе расследаванне ажыццяўляе офіс пракурора міжнароднага крымінальнага суду. Важна таксама падкрэсліць, што на мінулым тыдні было вельмі важнае рашэнне, калі офіс пракурора міжнароднага крымінальнага суду звярнуўся у палату папярэдняй вытворчасці нумар 1. Менавіта гэтая палата папярэдняй вытворчасці нумар 1 займаецца разглядам беларускай сітуацыі. Так вось, ён звярнуўся з прапановай аб выдачы ордера на арышт прэзідэнту М'янмы. Чаму я ўзгадваю М'янму? Таму што падобны кейс быў распачаты яшчэ ў 2018 годзе. Разгляд сітуацыі, лепш сказаць так, быў распачаты яшчэ ў 2018 годзе па факце дэпартацыі насельніцтва М'янмы ў Бангладеш. І вось зараз гэта прыйшло да таго, што ўжо прокурор звярнуўся з просьбай аб выдачы ордера на арышт прэзідэнта М'янмы. Для нас гэта прэцэдэнтна і падкрэслівае, што ёсць рэальныя шансы таго, што і такое пытанне будзе пастаўлена ў адносінах да Лукашэнкі. Але для гэтага мы павінны зараз атрымаць як мага большую падтрымку краін сябраў рымскага статуту міжнароднага крымінальнага суду і перадаць як мага больш дадатковых доказаў. Гэта ўсё прыспешыць тыя працэсы, якія прывядуць у выніку, як мы спадзяемся, на выдачу ордера міжнароднага крымінальнага суду ў адносінах да Лукашэнкі. Факт таго, што Літва звярнулася ў офіс пракурора міжнароднага крымінальнага суду і што ўжо пачатыя адпаведныя працэдуры, якія даюць нам магчымасць, па-першае, адвакатаваць, каб краіны далучаліся да гэтага звароту. Гэта дадаткова і вельмі важна, але, кажу так, нават не абавязкова. Але важна, каб хутчэй гэтая справа прыспешыла і хутчэй атрымала той вынік, на якой мы ці разлічваем. Факт таго, што пракурор распачаў адпаведныя працэдуры, дае магчымасць кіраваць больш доказаў па фактах злачынству. І тут я таксама звяртаюся да ўсіх, хто можа перадаваць такія доказы. Фактычна кожны можа гэта рабіць, але мы таксама прапановваем перадаваць іх народнаму антыкрызіснаму управленню і іншым праваабарончым арганізацыям. Усё гэта дае нам магчымасці працаваць на вынік. Казаць, што падобная падзея яна прывядзе да выдачы ордера? Не, бо ордер выдае палата папярэдняй вытворчасці і адпаведны ўнёсак робіць пракурор міжнароднага крымінальнага суду. Але сам інстытут міжнароднага крымінальнага суду прадугледжвае менавіта выкананне ўсіх тых працэдураў, крокаў, па якіх мы ідзем. І гэта мэтанакіраваныя, сістэмныя, у часе крокі, якія, як мы упэўнены, прывядуць да таго выніка, выдачу ордера на арышт Лукашэнкі. Дарэчы, трэба адзначыць, што міжнародны крымінальны суд апошнім часам прыспешыў. Ён выдае адпаведныя рашэнні, ордеры на арышт ужо значна хутчэй. Напрыклад, калі справа па Пуціну і Львовай Беловай трапіла ў палату папярэдняй вытворчасці, то рашэнне было прынята на працягу 5-6 месяцаў. У адносінах да Шайгу таксама гэта было некалькі месяцаў. Гэта не так, як было раней, калі гэта займала гады. Мы спадзяемся, што прокурор міжнароднага крымінальнага суду звернецца ў адпаведным зваротам да у палату папярэдняй вытворчасці з прапановай аб выдачы ордера на арышт дзесьці прыблізна ў красавіку наступнага года. Але зразумела, што мы не можам казаць за прокурора і мы не можам прымаць рашэнне ад яго. Калі ён правядзе адпаведны аналіз і прыйдзе да гэтых высновы, што варта
пачаць расследаванне крымінальнай справы. Вось тады ён звяртаецца да палаты папярэдняй вытворчасці з просьбай аб выдачы ордэра на арышт Лукашэнкі. Прыблізна гэта не усталявана ніякімі працэсуальнымі дакументамі, але прыблізна мы можам меркаваць, што гэта можа адбыцца вясной наступнага года.